Плановымі вучэннямі для перадухілення масавых беспарадкаў Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі патлумачыла сённяшнюю прысутнасць на вуліцах Менска спецтэхнікі. Вучэнні будуць праходзіць і ў іншых гарадах. Навіна ж адмуз прыйшла і для нашага тэлеканалу. Па заяве ведомства інфармацыйныя рэсурсы Белсату прызналі экстрэмісцкімі. Пра гэта ды іншыя навіны падрабязней у аб'ектыве. З вамі Юлія Лабанова. Вітаю спадарства. 27 ліпеня. 31 год таму гэтая дата была афіцыйную для святкавання Дня незалежнасці. Выбралі яе таму, што менавіта 27 ліпеня 1990 года Верховны Савет БССР прыняў дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце, тады яшчэ Савецкай Рэспублікі. Але Александр Лукашенко ў 96-м праз рэферэндум перанёс галоўнае свята краіны на 3 ліпеня. Падрабязней пра забытую дату Катя Малей. Поўны дзяржаўны суверэнітэт Рэспублікі Беларусь як вяршэнства, самастойнасць і паўната дзяржаўнай улады рэспублікі ў межах яе тэрыторыі, правамоцнасць яе законаў, незалежнасць рэспублікі ў знешніх адносінах. Роўна 31 год таму Верховны Савет БССР абвясціў дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце. Праз год, 25 жніўня, дакументу надалі статус канстытуцыйнага закону. Прыняцце дэкларацыі аб суверэнітэце Беларусі – гэта вельмі важны пасля 25 сакавіка акт, які сцвярджае імкнення народа да свабоды, незалежнасці і самаразвіцця. Да 1996 Дзень незалежнасці, галоўнае нацыянальнае свята, афіцыйна адзначалі менавіта 27 ліпеня. Тады панавала атмасфера натхнення, згадвае дэпутат Верхоўнага Савету 12-го склікання Сергей Навумчык. Мы праводзілі 60 пляца незалежнасці, звычайна да сквера Янкі Купалы, там рабілі мітынг, ёсць фотаздымкі. З гэтымі шэсцямі шла шматтысячная колона по цэнтральным Менскім праспекце. Ніякіх, я зноў жа падкрэсліваю, што ніякага збіцця там і блізка просто не было. За все гэтыя 4 гады, вот да прыхода Лукашэнкі, у нас в Беларусі не было ніводнага палітычнага вязня. Вот ніводнага. Нікога не садзілі ў турму за ягоныя палітычныя погляды. Была абсалютная свабода. Пасля рэферэндуму 96-го года, ініцыяванага Лукашэнкам, дату святкавання Дня незалежнасці перанеслі на 3 ліпеня, дзень вызвалення Менску ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Пакуль гісторыкі спрачаюцца аб правільнай даце гэтага свята, некаторыя беларусы непакояцца пра захаванне незалежнасці. Руководитель нашей прекрасной страны. Это самая явная угроза. Ну и то, что остальные страны вокруг ополчились против него, естественно, мы от этого тоже будем страдать. Я не вижу явных угроз. Границ нету, войск не стоит, внутри все тихо, спокойно. Я думаю, что есть, это очевидно, в принципе. А кто? Все вокруг, наверное. Мы тут маленько, нас окружили, окромя России. Не столько независимости угрозы, сколько попаданием под более плотное влияние другого государства, либо групп государств. Если каждый человек будет независим, значит и страна будет независима. По-другому просто быть не может. Са словаў Міколы Купавы, пагроза беларускаму суверэнітэту ідзе з усходу. Захад за тое, каб наша краіна развівалася ў сваіх нацыянальных традыцыях. Паводле Сергея Навумчыка існуе і ўнутраная пагроза. Драматызм сітуацыі ў тым, што все вот гэтыя 27 гадоў гэтую 5-ю колону ворагаў беларушчыны узначальвае чалавек, які па канстытуцыі мусіў бы беларушчыну незалежнасць абараняць. Са словаў Сергея Навумчыка, беларусы ніколі не страцяць сваёй дзяржавы. Але паводле яго давядзецца прайсці выпрабаванні. Дапаможа гэта зрабіць усведамленне сябе нацыяй, пачуццё нацыянальнай годнасці і дэмакратыя. Катя Малей, Белсат. Суд Чыгуначнага району Гомля прызнаў сайт і ўсе сацыяльныя сеткі Белсату экстрэмісцкімі. Пра гэта паведаміла прэс-сакратар Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі Вольга Чамаданова. Падставою для такога рашэння называюцца нейкія матэрыялы праверкі ўправлення ГУБАЗік па Гомельскай вобласці. Пра якія канкрэтна матэрыялы гаворка, Чамаданова не ўдакладняе. У сітуацыі татальнага прававога дэфолту ў Беларусі, калі не працуюць ніякія законы, цяжка назваць гэтае рашэнне легітымным. І тым больш няма сэнсу
яго абскарджваць. Белсат будзе працягваць працаваць. Мы будзем і надалей несці незалежную інфармацыю па-беларуску і без цэнзуры нашим шановным гледачам і чытачам. І ніякі суд нам гэтага не забароніць. Праўда, па нашым баку заставайцеся з Белсатам, наша возьме. Між тым, нават з гэткім статусам сайт і ўсе соцсеткі Белсата чытаць і глядзець па-ранейшаму заканадаўствам не забараняецца. Адказнасць прадугледжаная толькі за рэпост і захоўванне матэрыялаў на электронных носьбітах. Са словамі падтрымання да нашага каналу звярнулася Святлана Ціхановская, якая даведалася аб прызнанні Белсату экстрэмісцкім якраз перад візітам у фонд Human Rights і перад сустрэчаю з групай абароны правоў журналістаў пры ААН. Журналісты гэтым ганарацца, бо ведаюць, што яны ўсё робяць правільна і змагаюцца за свабоду нашай краіны. Таму падтрымкі вам. Вы насамрэч робіце вялікую справу. Гэтыя цяжкія часы для Беларусі, але мы абавязкова пераможам. У судзе Савецкага раёну Менску аднавілі разгляд крымінальнай справы супраць палітычнага вязня Сцяпана Латыпова. Нагадаю, на папярэднім паседжанні на знак пратэсту ён параніў сябе шыю асадкаю. Паводле судова-псіхіятрычнай экспертызы для правядзення яе і рабілі такі доўгі перапынак, Сцяпана Латыпова прызналі псіхічна здаровым і здольным абараняць сябе ў крымінальным працэсе. Латыпаў заявіў хадайніцтва, каб азнаёміцца з матэрыяламі экспертызы і паўторна з матэрыяламі справы. У ноч з 1 на 2 ліпеня невядомыя асобы вынялі ўсе мае запісы і нататкі па справе. У мяне на руках на дадзены момант няма нават абвінавачвання. Гэта, на мой погляд, значна парушае маё права на абарону. Суддзя Александр Воўк адхіліў абодва хадайніцтвы вязня. У судзе выступіў пацярпелы ў справе супрацоўнік УУС Менскага гарвыканкаму Алексей Пятроў, які летась 15 верасня затрымліваў Латыпова на плошчы Пераменаў. Міліцыянт не здолеў патлумачыць, у чым праяўляўся супраціў Латыпова і заявіў, што не лічыць сябе пацярпелым, бо абвінавачаны не абражаў і не збіваў яго. Падчас перапынку ў паседжанні Сцяпан Латыпаў заявіў, калі раптам нешта здарыцца з ягоным бацькам, то трэба лічыць гэта, цытата, злою волею кагосьці з дрэнных людзей. Сцяпан Латыпаў, абаронца плошчы Пераменаў, праходзіць абвінавачаным паводле 3 крымінальных артыкулаў: супраціў міліцыі, махлярства ў буйным памеры і арганізацыя групавых дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. На першым паседжанні Латыпаў заявіў пра пагрозу ягонай сям'і, шантаж і катаванне з боку супрацоўнікаў губазіку. Пасля чаго проста ў клетцы праткнуў сабе горла. Рэальныя пенсіі беларусаў падаюць 6-й месяц запар. Чэрвеньскія амаль на 1% меншыя за травеньскія, з папраўкаю на рост цэнаў на тавары і платныя паслугі, рапартуе Белстат. Сярэдні налічаны памер пенсіяў у Беларусі складае амаль 485 рублёў. За апошні год пенсіі раслі толькі ў ліпені, жніўні і снежні 2020-го. Гэта было звязана з падвышэннем працоўных пенсіяў, а ўсе астатнія месяцы пенсіі падалі. На канец чэрвеня ў Беларусі налічваліся 2 мільёны 454 пенсіянеры, то бок больш як кожны 4-й беларус. На нафтане ў Новаполацку будуць звальняць за заклікі да страйку. Адпаведны загад выдаў генеральны дырэктар прадпрыемства Андрэй Сойка. Падставаю стаўся абноўлены закон аб пытаннях працоўных дачыненняў, ухвалены нацыянальным сходам сёлета ў траўні. Жыхары Новаполацку запісалі відэазварот супраць новаўвядзення. Нафтане Сойка выпустил приказ. Доносить шестеркам требует на нас. Призывы к забастовкам теперь запрещены. Крепостное право мы возвращены. Загад за подпісам генеральнага дырэктара Новаполацкага нафтану Андрэя Сойкі вызначае новыя падставы для адхілення ад працы. Цяпер працаўніка могуць звольніць, у тым ліку і за заклікі да спынення выканання працоўных абавязкаў без важных прычынаў. Доказам такога нібыта парушэння можа быць дакладная запіска ад іншага працаўніка, то бок данос. Летась у жніўні сотні працаўнікоў нафтану выйшлі на пратэст і патрабавалі спыніць гвалт ды правесці новыя сумленныя выбары. Дзесяткі працаўнікоў абвесцілі страйк, некаторыя працягваюць яго дагэтуль. 7 беларусаў, якіх трымаюць у расійскіх СІЗА, бліжэйшым часам могуць трапіць пад экстрадыцыю. Пра гэта казалі праваабаронцы пасля таго, як байца ММА Алексея Кудзіна экстрадавалі ў Менск. Усім гэтым асобам на радзіме пагражае 4 да 8 гадоў зняволення.
Пра справы і змаганне супраць выдачы вязняў беларускаму боку наступны матэрыял. Удзел у масавых закалотах, гвалту, дачыненні супрацоўнікаў праваахоўных органаў і непадпарадкаванні сілавікам. Паводле такіх артыкулаў праходзяць беларусы пад вартай у Расіі. Усе справы звязаныя з леташнімі пратэстамі ў жніўні. Усіх, хто паводле іх праходзяць, затрымалі ў пачатку года на патрабаванне беларускага боку. Двое зняволеных цяпер у маскоўскім СІЗА. Першы кандыдат на выдачу уладам антыфашыст Андрэй Казіміраў з Берасця. Паводле праваабаронцаў, да лета мінулага года ён шчыльна займаўся палітыкай. Андрэю ўсяго 21 год. Яго вінавацяць ва ўдзеле ў масавых закалотах. За гэта на радзіме ён можа атрымаць да 8 гадоў зняволення. Праз некалькі дзён яго чакае апеляцыйны суд у Москве. І калі скаргі не задаволяць, неадкладная экстрадыцыя. Конечно же, подразумевается, что нельзя человека отправить и экстрадировать без решения суда. Нужен все равно акт из суда, который обычно готовится в течение 10 дней после даты суда. Но, как мы знаем, в случае с Алексеем Кудиным, ни для кого это не стало препятствием. И в тот же день его просто увезли на машинах в СИН. Яшчэ адзін кандыдат на экстрадыцыю, кікбоксёр Яўген Шабалюк. У наступным месяцы канчаецца ягоны тэрмін утрымання ў СІЗА. Гісторыя Яўгена падобная да гісторыі Алексея Кудзіна. Абодва прафесійныя бойцы, абодвух вінавацяць у супраціве сілавікам. Абодвух затрымалі ў Маскве. Шабалюку пагражае да 5 гадоў калоніі. Суд першай інстанцыі адбудзецца 11 жніўня. Абскарджваць рашэнне Генеральнай пракуратуры аб экстрадыцыі спартовец будзе год. Верагоднасць таго, што ён паўторыць лёс Кудзіна, вялікая, кажуць праваабаронцы. Либо его будут держать до освобождения, либо его точно так же, как Кудина, отвезут. И пока что мы склоняемся к мысли о том, что, скорее всего, его будут отвозить. Ну, если, конечно, только наши адвокационные меры, которые мы осуществляем, каким-то образом не помогут это предотвратить. Закрыць экстрадыцыйныя справы ў Расіі ўдаецца нячаста. Краіна даволі рэдка адмаўляецца перадаваць грамадзянаў Беларусі. Але ёсць прыклады, калі правіла 39 рэгламенту ЕСПЧ спрацоўвае, людзей пакідаюць у Расіі. Гэтак адбылося з адміністратарам тэлеграм-чату «Ліда для жизни» Мікалаем Давідчыкам. У канцы красавіка генпракуратура адмовілася выдаваць яго ўладам Беларусі. Давідчыка выпусцілі і прызначылі штраф каля $70. Так или иначе, правовые действия имеют толк. Просто мы все-таки находимся в России, нужно иметь в виду то, что он имеет лимитированный толк. Нават калі экстрадыцыя непазбежная, праваабаронцы дапамагаюць максімальна адцягнуць гэты момант. Паводле Дзіны Мусінай, якая дапамагае беларускім уцекачам, у расійскіх СІЗА жыццё значна лепшае. Да іх не ставіцца жорстка, і яны могуць пісаць лісты. Поэтому, конечно же, они хотят, даже если они готовы на отбывание наказания в Беларуси, они хотят максимально свое время провести в России, потому что они четко понимают, что в Беларуси в тюрьме их будут пытать. Оксана Гандзюк, Надія Бельская, Белсад. Святлана Ціханаўская працягвае свой візіт у ЗША. За плячыма шэраг важных сустрэчаў з прадстаўнікамі міжнародных арганізацыяў. Наперадзе візіт у Каліфорнію. Падрабязней пра гэта у кіраўніка кабінету Святланы Ціханаўскай Валерыя Кавалеўскага распытаў наш корэспандэнт Сергей Падсасонны. То, что фактычна там амаль 1000 чалавек, можа нават больш было на гэтай сустрэчы, гэта абсалютна ўражвае. Але не за ўражаннямі мы сюды прыехалі, і вы таксама. Напэўна, апроч гэтага ёсць канкрэтныя сустрэчы і вельмі сур'ёзныя сустрэчы. Сёння у нас адбылося два вельмі важных мерапрыемства публічных. Гэта сустрэча з амбасадарамі краін усходняй і цэнтральнай Еўропы са Святланай Ціханаўскай, якія працуюць тут у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. У іх была магчымасць даведацца самыя апошнія навіны пра тое, што адбываецца ў Беларусі, як развіваецца беларускі пратэст, як мы рухаемся наперад, як мы кансалідуем намаганні міжнароднай супольнасці на двухбаковым узроўні і таксама атрымалі пэўныя парады пра тое, як трэба дзейнічаць у рамках Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, атрымалі пэўныя запэўненні про тое, што мы будзем супрацоўнічаць надалей для таго, каб адстойваць інтарэсы Беларусі як мага лепш, як мага эфектыўней у ААН. Гэта была таксама сустрэча з кіраўніком ізраільскай, дакладней габрэйскай арганізацыі American Jewish Committee, Сэмам Клігерам. Гэта была такая сустрэча для таго, каб прадставіць адзін аднаго, пазнаёміцца і абмеркаваць, скажем так, пытанні, якія тычацца ізраільскай сітуацыі для Беларусі. У прыватнасці мы заўважаем ужо неаднаразова тое, што Александр Лукашенко робіць такія вельмі рэзкія, вельмі непрыемныя, агідныя
антысеміцкія заявы. І мы звярнулі ўвагу на гэта і ізраільскай амбасады ў Вашынгтоне. Безумоўна, што яны ведаюць пра гэтую сітуацыю, але мы б хацелі дамагчыся таго, каб Ізраіль улічыў гэта ў сваёй знешняй палітыцы. Што тычыцца ўвогуле візіту ў Нью-Йорк, бо калі мы глядзім на Вашынгтон, то там высокі палітычны ўзровень. Нью-Йорк гэта грамадскія і палітычныя арганізацыі, і безумоўна ААН гэта цэнтр гэтага ўсяго. Што самае галоўнае тут па пунктах можа таксама ва ўсіх гэтых сустрэчах і спатканнях? Я скажу, што самае галоўнае ўсё ж такі это сегмент Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Гэта найлепшае месца для шматбаковай дыпламатыі. Тут працуюць найлепшыя дыпламаты ў свеце з найлепшымі навыкамі, з найлепшымі сувязямі, з найлепшым, як бы так сказаць, статусам у сваіх сталіцах. Таму з імі варта працаваць, варта іх ведаць. Мы бы хацелі развіваць сваю прысутнасць у іншых рэгіёнах. Збольшага мы пакуль працавалі ў краінах Еўрапейскага звязу, у краінах Европы, Паўночнай Амерыкі, Великабрытаніі, але безумоўна, што гэтае пытанне, беларускае пытанне, яно тычыцца ўсіх. Мы змагаемся тут за універсальныя каштоўнасці, за універсальныя прынцыпы дэмакратыі, павагі да чалавека. Таму это тычыцца ўсе краіны. І мы, безумоўна, будзем выбудоўваць новыя сувязі з краінамі Лацінскай Амерыкі, Карыбскага басейну, Афрыканскага рэгіёну, з Паўднёвай Азіі, Ціхаакіянскага рэгіёну. Мы хочам пайсці туды, дзе павінны ведаць пра Беларусь, дзе мы ўпэўнены хочуць падтрымаць Беларусь так, як яны гэта змогуць. І перш за ўсё трэба інфармаваць пра гэта людзей. Нью-Йорк для гэта найлепшае месца. Літва можа цалкам закрыць мяжу з Беларуссю. Увесці надзвычайны стан у сувязі з міграцыйным крызісам прапанавала літоўскае міністэрства ўнутраных справаў. У гэтым выпадку кантроль аховы мяжы пяройдзе да войска, а трапіць на тэрыторыю краіну з беларускага боку будзе немагчыма. Тэму працягне Владзімір Старыковіч. У Літве загаварылі пра ўвядзенне надзвычайнага становішча ў памежных з Беларуссю раёнах. Паводле тамтэйшага міністэрства ўнутраных справаў, крайняя захада можа дапамагчы развязаць міграцыйны крызіс, які ўсцяж павялічваецца. Калі прапанову ухваліць урад, кантроль над мяжою з Беларуссю ад памежнікаў пяройдзе да вайскоўцаў. І тады трапіць у Літву з тэрыторыі нашай краіны стане немагчыма нікому. Міністэрства ўнутраных справаў ініцыюе прапанову ацаніць сітуацыю і, магчыма, абвесціць надзвычайнае становішча ў памежных зонах. Пра крайнія захады паўночныя суседзі загаварылі пасля акцыі пратэсту на палігоне Руднінкай, што адбылася пасля таго, як стала вядома пра намер уладаў размясціць на палігоне 1500 мігрантаў. Напярэдадні некалькі дзясяткаў асобаў уварваліся на тэрыторыю ваенізаванага аб'екту, блакавалі дарогі, нападалі на ўрадоўцаў, падпальвалі апоны. Причины конфликта очень одни очевидные. Есть там некоторые политические силы в Литве, которые хотят дестабилизировать ситуацию в Литве. Они используют эту ситуацию, прикрываясь кризисом нелегальной миграции. Неўзабаве пратэст спыніла паліцыя, а ўрад заявіў аб правакацыі, спланаванай дэструктыўнымі сіламі дзеля штучнага нагнятання сітуацыі вакол міграцыйнага крызісу. Пытанне ў тым, што абаранялі людзі. Палігон Руднінкай – гэта месца вучэнняў службы грамадскай бяспекі. Яно ваенізаванае. Гэта аб'ект спецыяльнага значэння, дзе ёсць ахова, забор, ёсць камеры, і гэтая тэрыторыя месціцца воддаль ад жылых масіваў. Таму ўзнікае пытанне, што абаранялі людзі. У раздзіманні і беспасярэдняй арганізацыі міграцыйнага крызісу афіцыйная Вільня наўпрост вінаваціць рэжым Лукашэнкі. Ці бачаць літоўскія ўлады беларускі след у цяперашніх акцыях пратэсту супраць нелегальных мігрантаў? Это дело времени, когда мы выясним это все. Ясно то, что это используется против литовского государства. Тым часам бунтуюць і ўласна мігранты. Гэтак у намётавым мястэчку ў літоўскім раёне прыбылыя з Іраку забаранілі іншым мігрантам прымаць ад літоўцаў ежу, павыкідалі харчы і патрабуюць выпусціць іх з тэрыторыі лагеру ды вярнуць тэлефоны. Міграцыйны крызіс у Літве выбухнуў у канцы траўня пасля пагрозаў Лукашэнкі перастаць дапамагаць еўразвязу ў спыненні плыні нелегальных мігрантаў. Гэтыя заявы прагучалі як помста за рэзкую рэакцыю еўрапейцаў на прымусовую пасадку самалёта Ryanair у Менску з журналістам Раманам Пратасевічам на борце. Толькі за апошнія сотні на мяжы з Беларуссю літоўскія памежнікі затрымалі 110 мігрантаў, пераважна іракцаў.
Агулам жа з пачатку года былі затрыманыя 2839 такіх асобаў. Для параўнання, за ўвесь мінулы год лік такіх імігрантаў склаў 74 асобы. У аб'ектыве гэта ўсе навіны. Больш актуальная інфармацыя на нашым сайце, у сацыяльных сетках і тэлеграме. Чытаць, якія бяспечна, нават пры вызначаным статусе экстрэмісцкія. Адказнасць можа пагражаць толькі за рэпост ці захоўванне матэрыялаў. Зычу вам спакою і моцы. Добрага вечара.